былі шмат абмеркаванняў, напрыклад, там у Threads, якія датычацца гэтага дня адзінства. І мяне адна спрэчка, яна вельмі зачапіла, і там у каментарах хлопец напісаў: а вось ці бачылі вы такое ў Маскве, каб ставілі вось гэтыя сцягі па ўсім вуліцам, каб дзецям праводзілі ў школах пэўныя там таксама заняткі ідэалагічныя, дзе распавядалі, які мы там адзіны народ і ўсё астатняе. Няма такога. Таму гэта для мяне выглядае як чыста каланіяльная практыка. Гэта вельмі падобна на каланіяльныя практыкі, якія былі там у стагоддзі таму, там, напрыклад, якія прысвечаныя былі Брытаніі. Там просто прыязджаюць, напрыклад, там, не ведаю, у Індыю, Канаду, і там нейкія мерапрыемствы, якія распавядаюць пра адзінства Канады з Великабрытаніяй, але ўсё з фокусам на Великабрытанію. Але ў Великабрытаніі не праводзяцца заняткі, якія распавядаюць, як моцна яны паважаюць і любяць Канаду. Так? І вось тут такая ж самая практыка, але ніхто не заўважае на вось гэты каланіялізм у гэтых практыках, таму што каланіялізм, напрыклад, там у заходняй думкі ўспрымаецца больш як вось штосьці на іншых кантынентах. Але Расія робіць сваю каланіяльную вось гэтую палітыку ўнутры Расіі і таксама вось на пэўныя там краіны, якія ўваходзілі раней у СССР. І Беларусь у тым ліку. На Беларусь гэтыя практыкі, яны больш пашыраныя, чым дзесьці яшчэ, акрамя там пэўных рэгіёнаў у Расіі. Таму нельга заўважыць зараз такія сцягі там у Маскве ці ў іншых рэгіёнах Расіі. Гэта ўсё чыста проста вось гэтая дань Лукашэнкі, дань лукашэнкаўскага рэжыма за тое, што вось Расія яго падтрымлівае. Нам трэба паказаць сваю лаяльнасць. І тым самым вось такім чынам, што ён робіць вось гэтыя мерапрыемствы, такія святы святкуюць у кожным горадзе, дзе штосьці праводзяць, яны паказваюць проста сваю вось гэтую лаяльнасць